Хто і як паставіў Лукашэнку на месца, чым адзначылася Наталья Эйсмонт і яе паплечнікі, а таксама якія змены чакаюць беларусаў ужо ў самы бліжэйшы час. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Рэзкі адказ Лукашэнку. Днямі ён заявіў, што КНДР накіравала Беларусі свае прапановы аб арганізацыі сустрэч на найвышэйшым узроўні. Цяпер на гэта адказала Кім Ён Чжон, сястра кіраўніка Паўночнай Карэі Кім Чен Іна. Яна запэўнівае, што гэта не яе брат, а Лукашэнка вельмі просіць пра сустрэчу, прычым просіць ужо даўно, цытата. «Я добра ведаю, што беларускі бок ужо як мінімум 2 гады шчыра разлічвае на кантакты з КНДР на высокім узроўні. Увогуле, Кім Ён Чжон фактычна вінаваціць Лукашэнку ў хлусні і намякае, што трэба сачыць за сваімі словамі. Вось яшчэ адна яе цытата. Калі вы спадзяецеся на развіццё супрацоўніцтва з намі, важна выразна пазначыць свае намеры. Я лічу, што праўдзівасць і сумленнасць павінны быць у двухбаковых адносінах паміж краінамі. Канец цытаты. Сам жа Лукашэнка на гэта ніяк не адказаў, ды і ўвогуле ён гэтымі днямі сядзіць ціха і падобна, што займаецца сваім здароўем. Прынамсі, пасля сіпення і хрыпення апошніх тыдняў Лукашэнка нават не акунаўся ў палонку на вадохрышча. Раней ён гэта вельмі любіў. Вы, можа, памятаеце яго фота ў камічных кашулях і відэа, дзе ён разам са сваім сабакам п'е святую ваду. Але ж сёлета нічога такога няма. Здароўе ўжо не дазволіла 70гадоваму Лукашэнку займацца гэтым праваслаўным крынжам. Апосталы Лукашэнкі выдалі сваю Біблію. Кнігу з назвай «Наш прэзідэнт» напісаў аж цэлы калектыў сумна вядомых аўтараў. Гэта былы памочнік Лукашэнкі, былы старшыня Белай Русі Александр Радзькоў, прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталья Эйсмонт, былы міністр інфармацыі, намеснік кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі Владзімір Пярцоў, а таксама былы міністр інфармацыі, старшыня Саюза пісьменнікаў Александр Карлюкевіч. Сёння ў Мінску прайшла яе прэзентацыя. Змест гэтай кніжкі чаканы і ўсім і так зразумелы, але цяпер, падобна чыноўнікам і міністрам, прыйдзецца імітаваць сваю цікавасць і захапленне, а таксама выкладваць фота з гэтай лукашэнкаўскай бібліяй. Прынамсі, першы ўжо пайшоў. Ім стаў міністр унутраных спраў Іван Кубракоў. Каштуе гэтая кніжка 205 беларускіх рублёў. Добрыя і не вельмі навіны для беларускіх пенсіянераў. Беларускія ўлады хочуць максімальна перавесці атрыманне грошай праз банкаўскія карткі. І цяпер пенсіянерам прыйдзецца плаціць за дастаўку пенсій паштальёнамі, альбо нават калі людзі самі прыйдуць на пошту забіраць свае грошы. Ужо вызначылі і тарыфы. Калі чалавек прыходзіць на пошту сам, то каб атрымаць сваю ж пенсію, ён павінен будзе заплаціць камісію ў 1 рубель 80 копеек. Калі паштальён прынясе пенсію дадому, то тут камісія будзе ўжо большай – 8,5 рублёў. Але плаціць камісію будуць не ўсе. Выключэнні зробленыя для людзей старэйшых за 70 гадоў, інвалідаў першай і другой груп, а таксама некаторых іншых катэгорый грамадзян. Таксама Лукашэнка падпісаў указ пра павышэнне пенсій. Як вынікае з дакумента, з 1 лютага пенсіі ў Беларусі вырастуць у сярэднім на 10%. На гэтае павышэнне ўлады выдзеліць 196 мільёнаў рублёў. Агулам жа ў лютым на пенсіі пойдзе 2 мільярды 200 мільёнаў беларускіх рублёў. І яшчэ адзін новы ўказ Лукашэнкі. Ён зноў памілаваў некалькі дзясяткаў палітычных зняволеных. На гэты раз на волю выйшлі 23 чалавекі. Іх імёны не называюцца. Вядома толькі, што сярод памілаваных 20 мужчын і 3 жанчыны. Як абяцае Наталья Эйсмонт, цытата, «Міністэрства ўнутраных спраў забяспечаць кантроль за іх правапаслухмянымі паводзінамі». Адзначым, што гэта ўжо 8-я партыя памілаваных за апошнія паўгады. Агулам Лукашэнка такім чынам выпусціў на волю 209 палітычных зняволеных. Праўда, усе яны мелі невялікія тэрміны ці былі асуджаныя па адносна нецяжкіх артыкулах. Галоўныя закладнікі, такія як Бабарыка, Ціханаўскі, Калеснікава ці Бяляцкі, па-ранейшаму застаюцца за кратамі. Лукашэнка не хавае, што гэта яго жывыя козыры, якія ён выкладзе толькі ў абмен на нейкую вельмі прывабную прапанову, такую, напрыклад, як зняццё санкцый. Агулам жа матэматыка атрымліваецца сумная. За паўгады Лукашэнка памілаваў 209 чалавек, але за той жа час новымі палітвязнямі сталі 290 беларусаў.
Трагічная гісторыя. Абараняючы Украіну, загінула маладая беларуска Марыя Зайцева. У жніўні 2020 года увесь свет абляцеў здымак тады яшчэ 19гадовай Марыі, якую цяжка паранілі на пратэстах у Мінску. У яе трапіла святлошумавая граната і некалькі гумовых куль беларускіх сілавікоў. Пасля некалькіх аперацый дзяўчына з'ехала з Беларусі, а калі расіяне пачалі вайну, то Зайцева пайшла добраахвотніцай у другі інтэрнацыянальны легіён. Спачатку яна працавала ў медпункце, а затым была баявым медыкам у акопах. Пасля ранення Марыя засвоіла спецыяльнасць снайпера. Апошнім часам яна ваявала на пакроўскім кірунку. 16 студзеня Марыі споўнілася 24 гады, а на наступны дзень яна загінула. Загадкавая смерць беларуса ў турэцкай Анталіі. 54гадовы Сергей Буднік раптам перастаў адказваць сваім сябрам. Тыя прыйшлі праверыць яго і знайшлі мужчыну ўжо нежывым. Ён ляжаў у крыві на канапе. На месца здарэння прыбылі медыкі і паліцыя, але што дакладна здарылася, пакуль невядома. Ці ёсць у справе крымінальны след, пакажуць вынікі экспертызы і следства. Нярадасны прагноз Артёма Шрайбмана. Вядомы палітычны аналітык мяркуе, што нават пасля выбараў Лукашенка не спыніць закручванне гаек і ніякай адлігі ў Беларусі не будзе. На думку эксперта, 20-й год нанёс Лукашенку надта цяжкую траўму. І, як ён расказаў у перадачы «Жыццё Маліна», далей у Беларусі будзе падтрымлівацца прыкладна той жа рэжым, які існуе цяпер. Прычына простая. Лукашенко баится, што інакш хоць якая свабода зноў прывядзе да масавых пратэстаў. Мы видим по его действиям, что Лукашенко стал, безусловно, еще более одержим удержанием власти. Да? То есть это было его главным таким модусом операнди до 2020 года. После 2020 года он получил серьезнейшую травму, и то количество раз, которое он с тех пор отсылается к тем событиям, да, показывает, что главный не переворачиватель странички в белорусском обществе — это, по сути, он. Да? Многие уже даже из его противников готовы перевернуть эту страницу. Да? А он все еще вот не может выйти ментально из этого состояния, которое ему, там, травмы, которые ему нанес 2020 год. Как это на него повлияло еще с точки зрения его политики, да, она стала и более жестокой, мы это видим. Да. Я думаю, что он больше не готов на эксперименты с либерализацией до того же уровня, как она была вот в предыдущие заходы на нее. Да. То есть 8-10 год и дальше 14-19 год у нас были периоды либерализации. Я думаю, что Лукашенко сделал выводы с 2020 года, и поэтому я не разделяю оптимизм многих людей, которые думают, что можно его убаюкиваниями, какими-то диалогами, переговорами втянуть обратно в условный 19. Я думаю, что эта страничка закрыта, не потому что, условно говоря, мы находимся на таком дне репрессивном. Это все можно отмотать в теории, если было бы желание. Думаю, что человек понял просто, к чему это приводит. Что ситуация идет в разнос, как только ты ослабляешь гайки. Дзікая гісторыя з Рагачова. 3 дзяўчыны 14 і 15 гадоў вырашылі паздзекавацца са школьніка, якому было ўсяго 11. Яны падпільнавалі яго ў раздзявалцы каля спартовай залі, і на вачах іншых дзяцей яго збівалі і прыніжалі. Урэшце з яго сцягнулі штаны з трусамі і пачалі імітаваць палавы акт. Пра тое, што адбылося, стала вядома адміністрацыі школы, якая і паведаміла пра гэта ў міліцыю. У выніку на вучаніц завялі крымінальную справу па факце злоснага хуліганства і прайшоў нават суд, але за краты школьніц не адправілі. Ім далі па годзе пазбаўлення волі за тэрміноўкай на такі ж тэрмін, а гэта значыць, што школьніцы засталіся на свабодзе, але будуць знаходзіцца пад пільным наглядам міліцыі. Апроч таго, асуджаныя павінны аплаціць сваёй ахвяры маральную шкоду памерам у 10,5 тысяч беларускіх рублёў. Пад крыло да Мікалая Лукашэнкі. Працяглы час ідзе сапраўдная вайна паміж гродзенскай даносчыцай Вольгай Бондаравай і блогерам і спеваком Дмітрыем Сіўчыкам, вядомым пад псеўданімам Дзім Дзімыч. Ён вельмі папулярны сярод малодшых школьнікаў і мае мільёны падпісчыкаў у соцсетках і на Ютубе. Але Бондарава рэгулярна нападае на яго з прамымі абразамі і абвінавачваннямі ў прапагандзе ЛГБТ. Прычым гэтыя даносы даюць плён. Еўраопт адмовіўся ад рэкламы з Дзім Дзімычам, а таксама яму забаранілі выступаць у беларускіх школах. У сваю чаргу блогер спрабуе змагацца з гіперактыўнай ябацькай, але ж пакуль атрымліваецца не вельмі.
Сіўчык падаваў на Бондараву ў суд, але яго прайграў, прычым Дзім Дзімыч добра разумее, што ў такой сітуацыі яго кар'еру выратуе толькі паказальная лаяльнасць да лукашэнкаўцаў. Ён ужо хадзіў на эфір да Азаронка, а таксама нават спрабаваў уступіць у лукашэнкаўскую партыю Белая Русь, куды яго, праўда, не ўзялі. Але ж Дзім Дзімыч не спыніўся, і цяпер ён з'яўляецца на перадвыбарчых агітацыйных лукашэнкаўскіх марафонах. Выглядае, там і быў зроблены здымак з Мікалаем Лукашэнкам. Ці абароніць гэтае фота ад далейшых нападак пабачым ужо вельмі хутка. Ну і ў працяг тэмы пра Мікалая Лукашэнку і марафон у падтрымку яго бацькі. Цяпер малодшы сын Лукашэнкі граў на раялі ў Гродні, куды акрамя яго прывезлі цэлы букет праўладных персанажаў. На канцэрце выступалі і касмічная турыстка Васілеўская, і прапагандыст Гігін, і нават прэм'ер-міністр Раман Галоўчанка. А ў музычнай частцы, акрамя Мікалая Лукашэнкі, прыняў удзел вядомы гітарыст Валерый Дзідзюля. Але ж асаблівую ўвагу звярнула на сябе Лідзія Ярмошына, якая зноў адзначылася. Цяпер ужо крытыкай кішэнных апанентаў Лукашэнкі. Напрыклад, Канападскую яна назвала слабаватай, бо тая не мае партыі. Аляксандр Хіжняк ёй таксама не падабаецца, бо яго перадвыбарчы выступ на тэлебачанні заняў толькі 10 хвілін з дазволеных 30. Ярмошына назвала гэта непавагай. А вось лідар праўладных камуністаў Сыранкоў атрымаў ад дзёрзкай пенсіянеркі сапраўдны адлуп. Ярмошына заявіла, цытата: «Я не магу аддаць свой голас у падтрымку спадара, дакладней сказаць, таварыша Сыранкова. Ён прапануе аднавіць культ асобы Сталіна. Сям'я майго бацькі была раскулачаная, палова загінула. Я не магу падтрымаць падобнае». Канец цытаты. Праўда, выглядае, што і тут Ярмошына зноў схлусіла, бо раней яна расказвала пра сваю сям'ю трохі іншае. Маўляў, яе бацька пасля вайны змагаўся з бандэраўцамі ў Львоўскай вобласці, то бок падобна, што працаваў у НКВД. Школьная задачка з беларускага падручніка здзівіла мільёны чалавек. Беларуска выклала відэа з заданнем для вучняў 2 класа і папрасіла дапамогі, бо сама не справілася. Всем привет. Ребят, люто туплю. Помогите решить задачу. 2 класс. В феврале было 10 пасмурных дней, а солнечных на 8 дней больше. Сколько всего дней было в феврале? У выніку ролик сабраў амаль 1,5 мільёна праглядаў і некалькі тысяч каментарыяў. Як бы з календара і так вядома, што ў лютым альбо 29, альбо 28 дзён, але каментатары патлумачылі жанчыне рашэнне. Калі коротка, то логіка такая: пахмурных дзён 10, сонечных на 8 больш. Значыць 10 плюс 8 роўна 18. 18 сонечных плюс 10 пахмурных раўно 28 дзён у месяцы. Страшны канвеер Лукашэнкі і не думае спыняцца. Цяпер 29-гадовай Карыне Праташчык пагражае гіганцкі тэрмін у калоніі. Вядома, што яна працавала кантралёрам дэталяў на мінскім пеленгу. Гэта беларускае прадпрыемства, якое вырабляе оптыку і электроніку, у тым ліку і для ваеннай прамысловасці. Калі затрымалі жанчыну, дакладна невядома, але апошняя актыўнасць Карыны адбывалася больш за 7 месяцаў таму. Прыкладна ў той жа час, у ліпені 24-го года адбывалася маштабная аблава на супрацоўнікаў пеленга. Яна была звязаная з вялікім расследаваннем Белпола, якое грунтавалася на злітых з прадпрыемства дакументах. Тады супрацоўнікаў пеленга вадзілі на паліграф, а некаторых звальнялі. Пра крымінальныя справы па выніках аблавы дагэтуль не было вядома. Суд над Карынай Праташчык пачнецца 3 лютага. Яе абвінавачваюць у закліках да дзеянняў, якія наносяць шкоду Беларусі. Ёй пагражае ад 4 да 12 гадоў калоніі. А на беларускай мяжы за апошнія дні затрымалі каля 20 кіроўцаў дальнабойшчыкаў. Затрыманні адбываліся пасля праверак сілавікоў. Вядома, што ў кіроўцаў праглядалі мабільныя тэлефоны, шукаючы лайкі і падпіскі на забароненыя лукашэнкаўцамі рэсурсы. Гэтыя праверкі праводзіліся незалежна ад таго, як доўга кіроўцы знаходзіліся за межамі Беларусі. Далейшы лёс дальнабойшчыкаў пакуль невядомы. У Беларусі зноў страшныя госці. Як мінімум 12 дронаў-шахедаў за гэтую ноч і раніцу заляцелі на тэрыторыю нашай краіны. Паводле звестак праекта «Беларускі гаюн» дроны рухаліся курсам на Камарын, Лоіў, Бывалькі, Асарэвічы, Чырвоную Буду і праходзілі праз так званы беларускі калідор. Авіяцыя ваенна-паветраных сіл Беларусі ноччу не падымалася. Афіцыйных каментарыяў з боку ўладаў ці вайскоўцаў таксама не было.
Праўда, у нашых нябёсах лятаюць не толькі расійскія дроны-забойцы. Уначы над беларускай сталіцай заўважылі так званы супербаліт. Гэта касмічнае цела, якое упала на зямлю. Падчас падзення супербаліт распаўся на некалькі метэораў, якія ўпалі пад Мінскам у раёне Смалявічаў. Цяпер навукоўцы просяць мясцовых звяртаць увагу на незвычайныя камяні і сігналізаваць пра знаходкі ў Акадэмію навук. Яны папярэджваюць, што метэарыт можа мець чорную абвугленую скарынку з расколенымі ісколамі, чорную аплаўленую матавую паверхню альбо карычневы і ржава-буры колер. Таксама метэарыт павінен прыцягваць магніт і быць шчыльным. Так што, калі раптам вы знайшлі такі камень у сябе на гародзе, то кідайце ўсё і адразу тэлефануйце акадэмікам. Жанчына з Гродна змагла здзівіць усіх. Апошнія месяцы яе 9гадовае дзіця перыядычна прыносіла дадому новыя цацкі. Малы тлумачыў, што бярэ іх у сябра, таму жанчына асабліва ўвагі на гэта не звяртала. Але ж пазней высветлілася, што хлопец цягам 2 месяцаў займаўся крадзяжамі цацак у мясцовай краме. Агулам ён вынес тавару амаль на 1000 рублёў, але далей пачалася камедыя. Жанчына аддала ўсе цацкі, якія скраў яе сын, і аплаціла тыя, што былі зламаныя ці разабраныя, а пасля мама маленькага зладзюшкі заявіла, што хоча падаць у суд на краму, якую абносіў яе малы. Логіка ў жанчыны наступная. Маўляў, адказнасць за знікненне тавару ляжыць на супрацоўніках, на адсутнасці ў краме відэакамер і ахоўнікаў, што і прывяло да крадзяжоў. Трагікамічная пагоня была ў Светлагорску. Даішнікі заўважылі на дарозе падазроную машыну. БМВ, які ехаў уначы з выключанымі фарамі. Кіроўцу загадалі спыніцца, але ён толькі паддаў газу. Міліцыянеры кінуліся за ім, і тады ўцякач прыдумаў геніяльную схему. Мужчына даехаў да найбліжэйшага бара, кінуў машыну каля яго, а сам паспрабаваў згубіцца ўнутры сярод іншых наведнікаў. Праўда, план не спрацаваў, бо гора-кіроўцу адшукалі і затрымалі, а экспертыза паказала, што ён быў п'яны. У выніку на мужчыну склалі 5 адміністрацыйных пратаколаў і адправілі яго ў ізалятар. На судзе кіроўца атрымаў 13 сутак арышту, штраф у 200 базавых велічынь, а таксама пазбаўленне правоў ажно на 5 гадоў. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.